Вёска Чахец, Пружанскі раён, Брэская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Хаця вёска сама і старажытная, але вось гаспадары першы тут узгадваюцца толькі на самым пачатку 19 стагоддзя. Гэта былі такія шляхцічы межаеўскія, але правілі тут яны нядоўга ў Чахцы, таму што ўжо ў 1816 годзе па запрадажных паперах Чахец пераходзіць ад Калікста Межаеўска да Івана Крупінскага. А вось у 1820-х годах вось гэтую вёсачку набывае пружанскі земскі павятовы суддзя Міхал Булгарын. На той час Міхалу было недзе гадоў 25. Ён уже быў жанаты, і было яго двое дзетак. І вось, набыўшы сабе Чахец, на ўскрайку вёсачкі ён пачынае будаваць сабе сядзібны дом на вялізным каменным падмурку. І калі дом быў гатовы, то ён усю сваю сям'ю перавозіць з Пружан вось сюды, у вёсачку Чахец. А Міхал паходзіць са старажытнага беларускага роду Булгарыных. І ў яго захавалася вельмі шмат розных архіўных папер гэтага роду і старажытных кніг. І от уявіце сабе, колькі яго было кніг, што ён менавіта для кніг побач з домам будуе цэлую бібліятэку. Ну, конечно, не такую, як у нас у Менску, а крышачку меншую, ну, але ўсё ж такі кнігі там захоўваліся надзейна. І калі грымнула шляхецкае паўстанне, то Міхал Булгарын, як шляхціч, як чалавек адукаваны, канешне ж, падтрымаў паўстанцаў. А паўстанне гэта пачалося ў Варшаве ў 1830 годзе, 29 лістапада. Таму гэтае паўстанне бывае яшчэ называюць альбо шляхецкае паўстанне ці лістападаўскае. Я вось толькі дакладна не ведаю, ці удзельнічаў Міхал Булгарын у баявых дзеяннях. Але вось дакладна вядома тое, што вось сюды, у Чахец, прывозілі раненых паўстанцаў. І ў сядзібе Булгарынах ім аказвалі дапамогу. Пасля паразы паўстання шмат хто з нашых шляхцічаў быў арыштаваны і засланы ў Сібір. Шмат каму са шляхты прыйшлося пакінуць сваю радзіму і падацца ў эміграцыю. А вось тыя шляхцічы, якія засталіся жыць у сваіх маёнтках, тыя шляхцічы патрапілі пад пільнае вока царскай ахранкі. І вось пад такое вока царскай ахранкі патрапіў і Міхал Булгарын. Вось чаму? Справа ў тым, што ён быў вельмі заядлы паляўнічы. І вось тут у сваім маёнтку ён збіраўся разам з сябрамі са шляхтаю і ехаў у пушчу на паляванне. А Міхал яшчэ вельмі любіў займацца паляваннем з пугачом. Ведаеш, што такое? Ну, для тых, хто не ведае. А пугач, гэта, панове, не агнястрэльная зброя. Пугач, гэта птушка такая. Па-расейску яе называюць філін. І вось нашы продкі яшчэ вельмі любілі хадзіць на паляванне з пугачом. Яны бралі маленькае птушанятка, выношвалі яго, абучалі і пасля хадзілі на паляванне. І вось пугач, у адрозненне ад сваіх калег, там, сокала і ястраба, меў вельмі шмат пераваг. Першае, гэта тое, што ён быў вельмі настырны у пагоні за дабычаю. Лісу і зайца ён браў вельмі проста і нават мог утрымліваць казулю да прыходу паляўнічага. Ён хапаў яе вось так от за пысу сваімі кепцюрамі і трымаў яе, пакуль не падыдзе гаспадар. Ну і самае галоўнае, што хадзіць на паляванне з пугачом можна было толькі ноччу. А як вядома, менавіта ноччу звяры вядуць актыўны образ жыцця. І вось уладам было дакладзена аб тым, што ў маёнтку Чахец у пана Булгарына па начах збіраецца шляхта, і што гэта, мусіць, нейкае тайнае таварыства збіраецца рабіць новае паўстанне. І вось Міхала арыштавалі і кінулі ў турму. Чым усё скончылася, панства, я, шчыра скажу, не ведаю. Вядома толькі тое, што наступнымі гаспадарамі тут сталі паны керназіцкія. І вось разам з бацькамі тут жыла і дзяўчынка Марыся. А Марыся славілася сваёй прыгажосцю, на ўсё наваколле. І вось неяк у сярэдзіне 19 стагоддзя летнім ранкам да іхняга ганку пад'ехалі сваты. Да сватоў на ганак свайго палаца выйшаў
прыйшоў пан Керназіцкі. Ну, яны перакінуліся там нейкімі такімі словамі, ну, які належаць такім стане, маўляў, там, вось, у вас, гаспадар, ёсць тавар ледзянец, у нас ёсць купец маладзец. Ну, пажартавалі вось так, ну, аб усім дамовіліся, і пасля дажынак, вось, тут у шляхецкім маёнтку згулялі вяселле. Мужам Марылі Керназіцкай стаў Альбін Дзяконскі. І вось Марыля у пасаг атрымала вось гэтую шляхецкую сядзібу. І вось Дзяконскаму Альбіну тут настолькі спадабалася, што маладыя засталіся тут назаўсёды. Альбін Дзяконскі, ну, каб не казалі на яго потым, што ён там прымак, у жончынай хаце жыве, ну, ён вырашыў перарабіць усё на свой лад. Ён крышку перарабіў дом Булгарына старажытны гэты і збоку да яго прыбудаваў вось гэтае двухпавярховае крыло. І калі да іх у госці на наваселле прыехала там уся радня і знаёмыя, то яны былі ў захапленні ад гэтай прыгажосці.